Езу тихий и покорный сердцем, учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, усемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сина Своего Єсуса Христа, який з Тобою живе и володарить на веки вечные. Аминь. При свяченні роду людського найсвятейшему серцу Єсуса, о Єзу наймилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Мы Твоя уласність і Тебе належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшему серцу Твоему, каб яще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, у Єзу наласкавіши, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудшей вернулися яны в батьковський дом і не згинули від нестачі і голоду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир. Одари костел Твой беспечною свободою, дай усім народам супокой і згоду, учини, каб на усій землі, от краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцю, праз якої прийшло для нас спавлення, Йому хвала і пошана навіки. Аминь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Хвилинку уваги, святая мша, вечером будет трошечки, на початку будет такое маленькая молитва до Найсвятейшей Панны Марии Ружанцовой. То есть, Валя, заграешь песню до Матки Божией Ружанцовой, это яке, да, до тебе, по-польски путаюсь, и все, не могу. У тебе ратунку мы шукаю, да, усю до конца. Мы так, я выйду, мы уклінчим перед гэтым образом и проспеваем усю полностью песню от первого до опошнего куплета. И прочитаем затым молитву до Матки Божией Ружанцовой Стовпцев. Сегодня мы в 11:00 посвятили гэты образ Матки Божией Ружанцовой Стовпцев. Чому Стовпцев? Бо гэта точная копія того образа, який привез святий Фабіян у наш городок, у наш город, у калісті мястэчка. І, на жаль, гэтай копіі мы маем, і яна знаходзіцца тут, сярод нас, у нашым горадзе, але, на жаль, знаходзіцца ў царкве праваслаўнай. Мы пастараліся намаляваць абсалютную, то есть усё там, усе, як кажуць, жесты Маткі Божией точно скапіраваны з таго абразу, што ў Стовпцах мы перафотаграфавалі кожны жест Пана Езуса, Маткі Божией,
і нават хустачка, якая ў руках Маткі Божай, і таксама точна перакапіравана з таго абразу, які ёсць вісіць у цэркві праваслаўнай. Калі ўваходзім у цэркву злева, гэты абраз, ён такі самы цёмны абраз, знаходзіцца. Ён стары, ён 1628 года. Гэта першы раз, калі прыехаў айцец Фабіян у Стоўбцы, ён прывёз з сабою гэты абраз. І з таго часу гэты абраз знаходзіўся ў касцёле каталіцкім у Стоўбцах да 1915 годзе. Нават калі была царква, мы маем сведчанне пра гэтага, што і опісе інвентарызацыі, калі прыязджалі з праваслаўнай царквы, з епархіяльнага ўпраўлення, гаварылі, у гэтай царкве, як яны называлі Святой Марыі Магдалене, ёсць абраз Пресвятой Богородицы неизвестного наименования, які вельмі моцна ўшаноўвалі католікі, і ўшаноўваюць, прыходзяць маліцца ў касцёл, які ўжо стаў царквой да сённяшняга часа. То есть тады ў 1878 годзе быў гэты опіс, найстарэйшы мы нашлі. Потом у 1915 годзе, калі касцёл згарэў ён толькі зверху быў, гэты абраз быў перанесены ў царкву Святой Ганны. Адкуль мы знаем, што быў перанесены ў 1927 годзе, есть сведчанне д'якана, д'яка гэтай царквы, які сведчыць, што гэты абраз, вось які бачыць там айцец Жукевіч прыйшоў, які прыехаў у справе беатыфікацыі айца Фабіяна, шукаў гэты абраз, ён называецца Маці Божа Дамініканская альбо Ружанцовая. Ён ведаў, што гэты абраз абавязкова быў, і ведаў, што гэты абраз прывёз айцец Фабіян. Ён гаворыць, вось гэты абраз, ён калі зайшоў у цэркву, ён пазнаў, і д'як яму сказаў, што гэты абраз у 1915 годзе з іншымі абразамі, якія ўцалелі, быў перанесены да царквы. Мы дзякуем Богу, бо калі бы ён не быў перанесены тады да царквы, мы не ведаем, які быў бы лёс. І дзякуем Богу, што тады не забралі гэтага абраза ў праваслаўных. Чаму? Таму што ўсе абразы, як вы ведаеце, калі касцёл быў паўторна знішчаны ў 1939 годзе, ўжо ў першыя дні Другой сусветнай вайны, 17 верасня знаменітага, у нас нават вуліца ёсць. Вось, тады ўжо касцёл быў пашкоджаны, але пры наступленні немцаў яшчэ горш быў пашкоджаны касцёл наш. Тады быў якраз у гэтых днях, як было наступленне, быў забіты ксёндз, апошні ксёндз, які працаваў у Стоўбцах, ксёндз Адольф Слівінскі, быў застрэлены каля касцёла, і ён пазней быў пахаваны каля касцёла. Магілу, на жаль, мы не ведаем, яна дзесьці там і засталася на стадыёне. Вось, але гэты абраз ацалеў. Ацалеў, гэта адзіная рэліквія, якая ацалела з нашага старога касцёла на сённяшні дзень у Стоўбцах. Ён знаходзіцца ў царкве Святой Ганны. Поэтому, каб мы маглі далей прадаўжаць традыцыю нашых дзядоў, прадзедаў, я папрасіў мастака, і мы ўсе, дзякуючы, і колы ружанцовыя мне дапамагалі шмат. Я звярнуўся да колаў ружанцовых, яны дапамаглі. Каждое коло собрало каждая амаль по 400 рублёў собрала. Коло Святой Тересы десятка есть 500 рублёў нават собрала. У суме собрали, як перевести на доляры, 1000 доляраў. Гэты абраз каштаваў нам, мастаку мы заплатили 1500 доляраў и 200 евро за ось багет на гэты абраз. Так запатрабавалі. І я разлічыўся за ўсё, то есть тое, што сабралі ружанцовыя колы, потом ахвярадаўца пэўны даў троху грашэй, і астальныя я сваімі залажыў таксама за гэты абраз. І гэта такая памятка для нашай парафіі, памятка вельмі вялікая, вельмі значная. Гэта прадаўжэнне нашай традыцыі. Зразумееце, мы неяк знайшлі наш скарб, як я гавару, скарб стаўпецкі святого Фабіяна, і ён сёння зноў з намі, нават матэрыяльна з намі, і мы можам датыкнуцца да яго. Я сёння пра гэта буду гаварыць падчас казання. А таксама ў другі наш скарб, што Матка Божа са святым Фабіянам вучылі нас малітве, прапаведавалі тут Слова Божае, менавіта такое вялікае вяртанне да веры распачалося ў пачатку 17 стагоддзя,
І ось поэтому мы просим заступніцтва Найсвятейшей Богородицы, Айца Фабіяна разом, каб ізноў узялі ў апеку наш горад, аднавілі духоўна нашу зямлю стаўпецкую, аднавілі духоўна, перш за ўсё, гэта сама больш патрэбна, аднаўленне духоўнага нашай зямлі. Як будзе аднаўленне духоўнае, будзе аднаўленне матэрыяльнае, мы гэта ведаем. Бо ад духа начинаецца матэрыя, ніколі не начинаецца, дух не начинаецца з матэрыі, а ад духа распачынаецца матэрыя. Які дух, такая матэрыя. Калі добры дух, будзе ўсё добра. Калі злы дух, будзе ўсё дрэнна. Чаму сёння мы гаворым, што ўсё не так? Людзі проста перасталі маліцца. А Матка Божая, Святы Фабіян вучыць нас дарогі малітвы ружанцу. Это найлепшая дарога малітвы. Это не толькі кляпанне, як мы гаворым, Вітай Марыі, але гэта таксама разважанне таямніц жыцця, евангельскіх таямніц жыцця і смерці Пана нашага Езуса Хрыста. І вось поэтому на пачатку святой імшы мы спяваем гэту песню. Я падыходжу к ленчым каля абраза, а потом адпаведна будзе прачытаецца малітва адпаведная і невялічкая, і затым распачынаецца святая імша, як заўсёды.
Рушанцова Панна Марія, Маті, ти прийшла за тим жаданням, ратовать люті от покарання. У Тебе радунку ми шукаєм, разрушаниць літості чекаєм. Рушанцова Панна Марія, хто от гніву пошагав, ратує, хто народних грішних пошкодує. У Тебе радунку ми шукаєм, разрушаниць літості чекаєм. Рушанцова Панна Марія, праспернатку ти дала рушаниць, грішним йон для оборони шаниць. У Тебе радунку ми шукаєм, разрушаниць літості чекаєм. Рушанцова Панна Марія, таємниці рушанця святого, перемогуть силу духа злого. У Тебе радунку ми шукаєм, разрушаниць літості чекаєм. Рушанцова Панна Марія, хай же серця моє тріумфує, от загуби Маті уратує. У Тебе радунку ми шукаєм, разрушаниць літості чекаєм. Рушанцова Панна Марія. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогие браты и сестры, падчас гэтай святой імшы асаблівым чынам мы молимся за Віталія і Іну Адашкевич, 20 гадоў шлюбу, просім для іх 25, прабачце, 25 гадоў шлюбу.
Просім для їх особливих Божої ласки, святла Духа Святого для їхнього щоденного життя, любові у їх сім'ї і Божої милосердності. Нехай Пан Бог вас благословляє. Это наша интенция, поэтому за это молимся, интенции. И один сын ваш молится, и другой сын ваш молится, понимаете? Это великая радость. Нехай Бог благословляет вас. Так само мы молимся и просим опеки Мати Божией, заступництва слуги Божого Фабіяна для Інни, яка знаходиться в шпиталі, і для лікарів, які будуть її оперувати. Просим так само вічного життя для Віктора, Івана, Марії. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сине Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже наш Отче, Ты учинил нас детьми светла, дякуючи ласці усиновления. Не допусти, каб нас огарнула темра неправедности, але да поможи, каб мы завсёды жили в светле Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Аминь. Сідайте. Читання книги мудрости Соломона. «Покольки Бог не створыў смерці, ён не цешыцца са згубы жывога, бо ён створыў усё для жыцця, стварэнні свету маюць у сабе здароўе, не маю іх знішчальнай атруты, ні валадарства памерлых на зямлі. Справядлівасць бессмяротная. Бог стварыў чалавека для несмяротнасці, учыніў яго вобразам сваёй вечнасці, але праз зайздрасць д'ябла ў свет увайшла смерць, і зазнаюць яе тыя, хто мае з ім удзел». Гэта Слова Божае. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавив. Узвеличу Тебе, Пани, бо Ты меня избавил. Узвеличу Тебе, Пане, бо Ты мяне збавив. И не дозволим ворогам моим потешаться з мяне. Пане, Ты вывел з отклані душу мою. Ти уратував життя моє серед тих, хто заходить у могилу. Узвеличу Тебе, Пани, бо Ты меня избавил. Співайте, Панове, ягодные, верные, пам'ятайте про святость ягоную. Огню Його триває мгнення, а ласкавость Його усё життя. Увечері приходить плач, а раніця радость. Узвеличу Тебе, Пани, бо Ты меня избавил. Адже, Пане, злітуйся надо мною, Пане, будь мне допомогой. Ти нарекання моє замінив на танець, Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узвеличу Тебе, Пани, бо Ты меня избавил. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, покольки вы переполненные усім, верою и словом, и познанием, и усялякою старанностью, и любовью вашей до нас, то будьте переполненные гэтай лаской. Бо ведаете вы ласку нашего Пана Иисуса Христа, что Ён, хоць быў багаты, стаў бедным дзеля вас, каб вы узбагаціліся ягоным убоствам. Бо не пра тое гаворка, каб вы рабілі палёгку іншым, а сябе пакідалі ва ўціску, але каб была роўнасць. Цяпер ваш дастатак дапаможа іх нястачы, каб іх недастатак дапамог таксама вашай нястачы. Каб была роўнасць, як напісана, хто сабраў шмат, не меў лішку, і хто мала, не меў нястачы. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наш Збавця Ісус Христос
Пан з вами. z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі Езус ізноў пераправіўся ў човне на другі бераг, сабралася да яго мноства народу. А быў ён каля мора. І вось прыйшоў адзін з кіраўнікоў сінагогі па імені Яір, і, убачыўшы яго, упаў да ягоных ног. І моцна прасіў, кажучы: «Дачушка памірае, прыйдзі, ускладзі на яе рукі, каб яна выздаравела і жыла». І пайшоў з ім Езус, а вялікі натоўп ішоў за ім і ціснуліся да яго. А пэўная жанчына, якая хварэла на крывацёк 12 гадоў і шмат выцерпела ад многіх лекараў, патраціла на іх усю маёмасць сваю, аднак нішто не дапамагло. Ёй станавілася нават горш. Пачуўшы пра Езуса, яна падышла ў натоўпе ззаду і дакранулася да ягонай вопраткі, бо казала сама сабе: «Калі хаця б дакрануся да яго вопраткі, выздаравею». І адразу ж спыніўся ў яе крывацёк. І адчула яна ў целе, што выздаравела ад хваробы. Езус жа, адразу адчуўшы, што моц выйшла з яго, вярнуўся да народу і сказаў: «Хто дакрануўся да маёй вопраткі?» І вучні ягоныя сказалі яму: «Ты бачыш, што народ ціснецца да цябе, і пытаешся, хто дакрануўся да мяне?» Але ён аглядаўся навокал, каб убачыць тую, якая зрабіла гэта. Жанчына ж спалохалася і задрыжала, бо ведала, што сталася ёй. Яна падышла і ўпала перад ім і сказала яму ўсю праўду. Ён жа сказаў ёй: «Дачка, вера твая уратавала цябе. Ідзі ў спакоі і будзь здаровай ад хваробы сваёй». Калі ён яшчэ гаварыў, прыйшлі ад кіраўніка сінагогі і сказалі: «Дачка твая памерла, чаго ты яшчэ турбуеш настаўніка?» Але Езус, пачуўшы сказаныя словы, кажа кіраўніку сінагогі: «Не бойся, толькі вер». І не дазволіў нікому ісці за сабою, апрача Пятра, Якуба і Яна, брата Якуба. І прыйшоў ён у дом кіраўніка сінагогі і убачыў мітусню, плач і вялікае галашэнне. І, увайшоўшы, сказаў ім: «Чаго мітусіцеся і плачаце? Дзіцё не памерла, але спіць». І смяяліся з яго. Але ён, выгнаўшы ўсіх, узяў з сабой бацьку і маці дзіцяці і тых, хто быў з імі, увайшоў туды, дзе было дзіцё. І, узяўшы дзіцё за руку, сказаў ёй: «Таліта, кум», што значыць: «Дзяўчынка, табе кажу, устань». І адразу ж устала дзяўчынка і пачала хадзіць, а было ёй 12 гадоў, і замерлі ў вялікім здзіўленні. А ён сурова загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў, і сказаў, каб далі ёй есці. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сідайце. Учора мы святкавалі ўрачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла. Можам сказаць, тым самым мы учора ўрачыста святкавалі ўрачыстасць касцёла рымскага, да якога мы з вамі належым, абраду рымскага. Бо гэта ўрачыстасць, якая нясе з сабою для нас вялікую радасць, таму што Езус сказаў Пятру апосталу: «Ты, Пётр, скала, на гэтай скале збудую касцёл мой». Мы ведаем з гісторыі, што святы Пётр апостал кіраваў першай супольнасцю хрысціянскай у Рыме. Ён заснаваў гэтую супольнасць хрысціянскую, быў бы, як там першапраходцам у гэтым сэнсе слова, і быў першым біскупам Рыма прызначаны. І заўсёды кожны біскуп Рыма быў
намеснікам святого апостола Петра. Петра, якому Єсус сказав: на гэтай скале, на табе я збудую касцёл мой. І вароты брамы пекельнай не перамогуць яго. І як жа можна перамагчы, дарагія браты і сёстры, Божую ласку, Божую міласэрнасць? Бо касцёл – гэта Божая ласка і Божая міласэрнасць, якая будуецца ў кожным чалавеку паасобна, праз малітву, праз веру, праз святыя сакраманты. І гэтая ласка і міласэрнасць, якая будуецца ў чалавеку, сімвал любові да Бога. І тое, што мы перадаем веру, малітву другому чалавеку, Божую ласку, зразумение Божай ласки другога чалавеку – гэта сімвал любові да чалавека. Мы выконваем Божыя прыказанні. Мы в прыказанні любові, пра якія кажа Єсус Христос: «Любі Бога і ближняга свайго, як сябе самого». Сёння ў Євангелії мы бачым, як фармуецца касцёл, касцёл малітвы, просьбы да Єсуса Христа. Звяртаецца Яір, хоць ён з'яўляецца кіраўніком сінагогі, ён лічыць, што ён звяртаецца як кіраўнік, ён прынізіўся, падышоў да нейкага настаўніка, ведаючы пра тыя цуды, якія чыніць гэты настаўнік, і просіць яго прыйсці і ўзлажыць руку. Мы памятаем таксама з гісторыі збаўлення са старога запавету, калі да Елісея, прарока, прыехаў Нааман, сірыец, які прасіў аздаравіцца яго. Ён думаў, што зараз прарок да яго, як да чалавека знатнага, паважанага гэтым светам, выйдзе, ускладзе рукі, узнясе вочы да неба, прачытае нейкую малітву, і тады прайдзе яго хвароба. А прарок сказаў: «Ідзі, акуніся ў Ярдане». І на гэта вельмі моцна так абразіўся тады Нааман. Тут жа таксама бачым Езус, сказаўшы гэта Яіру, што ён прыйдзе. Ён прыйдзе сам. Ён ведаў, што станецца. І ведаў, што адбудзецца велькі-велькі знак, велькі-велькі цуд. Калі ён зашоў у дом, там была ўжо мітусня. Што абазначае гэта мітусня? Ужо рыхтаваліся да похаранаў. Вы ведаеце, у тых краінах паховіны адбываюцца, памёр чалавек, і да ночы павінны пахаваць яго. Хуценька павінна ўсё гэта адбыцца. Ужо мітусня пахаронная раз пачалася, каб пахаваць гэтае дзіцятка, гэту дзяўчынку. Затым па дарозе да Езуса падыходзіць жанчына. Мы ведаем, што яна аддала ўсю сваю маёмасць на таго, каб вылечыцца ад хваробы, якой хварэла, як піша Евангелие, 12 гадоў. Яна, невядома, як я ўжо ўзгадаў, была бедная ці багатая, але выдала ўсю маёмасць на лекараў. І нічым не дапамаглі, Відаць, як 12 гадоў была магчымасць выдаць маёмасць, відаць, што яна была не бедная. За 12 гадоў магла выдаць вельмі, ведаючы, як лекары, як сёння, часамі так это, можа, по-рознаму. У нас там з медыцынскай, у нас бесплатнае медыцынскае абслугоўванне бывае таксама, платнае бывае таксама, рознае, але прыходзіцца часамі вельмі многа. Мы ведаем, што медыцынскае абслугоўванне вельмі дарагое бывае. І заўсёды, як кажуць, рулетка, ці паможа, ці не паможа. Але тут бачым, яна звяртаецца да Езуса. Яна ўжо разгубілася, не ведае, што рабіць, і гаворыць. Яна не заклікае яго: «Прыйдзі, Езус, не крычы, звярні на мяне ўвагу, узлажы на мяне рукі, вылечы мяне ад маёй хваробы». Але яна ціхенька гаворыць: «Калі хоць да адзежы датыкнуся, я выздаравею». Малітва поўная веры. Малітва поўная вера. Езус не пытаў, калі той быў габрэй, кіраўнік сінагогі, Езус не пытаў гэтага чалавека, якой не ведаў, якой веры яна, але яна з верою падышла да Езуса і атрымала ласку. І бачым, Езус кажа ёй: «Падзяліся сваёй ласкай». Ён пачаў шукаць, ён бы мог сказаць: «Датыкнулася, ладно, аздаравела, пашлі». Але засведч, раскажы вось гэта, дай другім людзям пазнаць вось тое, што Бог учыніў з табою. Адкрый гэта, што Бог учыніў з табою. У іншым выпадку Езус забараніў гаварыць,
Забараніў гаварыць, скажа, сурова загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў. Сурова, а тут сказаў, каб усе ведалі, раскажы ім гэта, перадаць ласку. Цікавае такое захаванне Езуса. Толькі да шатаў докранулася. Поэтому, дорогие браты и сестры, у нас есть и реликвии святые. Есть реликвии, которые непосредственно связаны с особой Иисуса Христа. Это як Туринская плащаница, это як так само хуста святой Вероники, якая заховалась, якая сегодня находится в одном из костелов Италии. И іншие реликвии, которые непосредственно связаны с Иисусом Христом, а это и святый крыж, реликвии Святого Крыжа. А так само реликвии и образы Маті Божої, так само Пана Єсуса, ми говоримо, чудовні образи, чудовні реліквії. Образ нам представляє Єсуса Христа, образ нам представляє Матку Божу. Ми бачимо, ми глядимо на гэты образ. Гэты образ духовно знаходиться там. Духовно знаходиться там. І ми ведаем, що коли ми докранемся духовно, докранемся нават фізична до гэтага фізичного материалу, мы отрымаем великую ласку Божию. Мы приходим, докранаемся нашими молитвами до образа. Поэтому и образы мы маем у костеле. У домах так само маем образы, дорогие браты и сестры. И они нам допомагають быть в контакте с Богом, можем так сказать. И так само реликвии святых, мы приходим, уцаловываем реликвии святых. Мы ведаем, что это святый человек близко Бога. И мы просим Его заступництва. Он поєднаний з Єсусом Христом. И Он у одинстве з Єсусом Христом. И просим заступництва. Найсвятейший сакрамент, який ми приходимо, приймаємо, дякуючи махчимості, які Костел дає нам сьогодні. Бо святарство – це місія така і Христова, і костельна місія. Найсвятейший сакрамент, сакрамент сповіді, ми чуємо, відпускаються тобі гріхи. Тіло Єсуса Христа, дорогі брати і сестри. Мы чуем так само, коли ксенц приходит и хрестит детей, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Будь у одинстве с Костелом. Мы бачим ось гэта одинство. Теперь это Божья ласка для нас. Божья ласка дадена нам для збавлення. Божья ласка, по якой, дякуючи якой мы идем по дорозе до неба. И зараз, зараз одразу мы зададим несколько таких пригожих питань для Віталія і Інни з нагоди їх 25-годдя і поблагословим їх на їх дальніше життя. Зараз устаньте всі, коли ласка.
До Бога нашего Створителя с довером узнесем супольные молитвы и просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб Бог адарыў іх усімі патрэбнымі ласкамі ў апостольскім служэнні. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай дзяржавы, каб яны вялі народ у будучыню, у дабрабыце і спакоі. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб сам Бог быў для іх узнагародай за ўсё учыненае добро. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія адпачываюць на канікулах, каб яны знаходзілі час для сустрэчы з Христом у малітве. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Euхарыстыі, каб удзел у хрыстовых таямніцах дапамагаў нам быць штораз больш чулымі на патрэбным іншых і гатовымі прабачыць тым, хто нас пакрыўдзіў. Цябе просім. Прошу Бога Всемогутного благословления, потребные ласки в дальнейшем служенском житті для Віталія Іни Дашкевича. Нехай Пан Бог вас благословляє. Тебе просим. Прошу так само здоровья, потребных ласк для Іни, опеки Маті Божией, даров Духа Святого, заступництва Отца Фабіяна. І так само святло Духа Святого для лекарів, які лечать. Тебе просим. Нехай обмытые кров'ю Христову Віктор, Іван і Марія бійцю войдуть у радості небесного володарства. Тебе просим. Прошу так само Бога Всемогутного, святло Духа Святого для тих, от кого залежить спинення воїнів. Нехай Маті Божа Ружанцова, яка володарить там, на тих країнах, яка володарить у нас так само, про заступництво і праз молитви її Отця Фабіяна, допоможе якнайхутче спинити війну на землі українській. Тебе просим. Прошу Бога Всемогутного, так само за всіх несправедливо осуджених, особливо святаров, які несправедливо осуджені в нашій країні і в інших країнах. Прошу Бога милосердності, ласки для їх. Молюся так само за тих людей, що осуджають другого чоловіка і словом, і друком. Є шматлікі способи осудження і думками навіть. Нехай зрозуміють, що роблять, і звернуться на шлях до збавлення. Тебе просим. Молюся так само і прошу за всіх ахвярадавців наших, всіх справ нашого костьола, так само ахвярадавців ось цього образа. Нехай Бог благословить їх, нехай стереже, нехай заховує. Молюся за всі справи, що ми робимо тут, парафії нашої, парафії так само Петра і Павла в Новому Свержні. Тебе просим. Усемогутний Боже, от Тебе походить усялякое добро. Умацуй нашу веру, каб мы были мужными вызнавцами Твоего имя. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Что складаем на алтарь Тобі. З вірою і надією, Пані, просим, подари любов'ю, хай душа да буде живі. Дай познать нам волю Твою, Пані. Хочем жить по воле слов Твоих. Истинный был мизерный, марный, в темрі без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пані.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу я ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Отче, Ты просвятые сакраменты, здесняешь справу збавления, учини, каб наше служение было годным ахвяры, якую мы Тебе складаем праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Уснулось и мы до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Правды годно это и справедливо, слушно и забавенно. Каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Отче, всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Бо Он з литости до грешного человечества народился с Панной Марией. Праз свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а праз свое из мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами, арханёлами и усими святыми мы обвещаем Твою хвалу разом с ими, вскликаючи. Святых, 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 Пан Богу всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, а за нами живях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, а за нами живях. Заправды, святый, Боже, Ты святый, справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности з усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кров'ю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо Ён у тую ночь, коли был выдадзены, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим вучням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тебе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Берите і пійте з його все, бо гэта ёсць келих крови моей, нового и вечного заповету, и якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память».
Это великая таямница веры. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение у неба в шесті, чекаючи другого пристя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына и наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими найперс Найсвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавраилем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собою всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто у ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими в володарство Твое, где и мы сподяемся быть к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амин. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей,
одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом твоим. Баранку Божий, ялаки береш на себе, краги світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, ялаки береш на себе, краги світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, ялаки береш на себе, краги світу, одари нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты войшов до меня, але скажи только слово, и буди оздоровлена душа моя. Сила Христа нехай захвалит меня життя. Полная величина роста, ах, вера сполчая Христа. Нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, ты прими наш добрый Отче. Камень стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величина роста, ах, вера сполчая Христа. Нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. И прими вино с водою, ай, кривью Христовой стани, той кривью, что пролилась всему свету на спаление. Полная величина роста, ах, вера сполчая Христа. Нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Твою
Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти єсть добрий. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Дякуєм Тобі, Ісус, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за святої судячині. Дякуєм Тобі, Пані, Алілуя. Молимся, Пане наш Боже, нехай оживить нас святая ахвяра, якую мы склали и приняли, каб назавсёды з'єднані з Тобою любові, ми приносили плоди, які застаються навеки праз Христа, Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Сядьте, коли ласка. 2 липня во ўторак у Мінска-Магілёўскай архідыяцэзі урачыстасць Маці Божай Буцлаўскай. 3 липня серада свята святого Тамаша Апостола. Буцлаўскі фест 5-6 липня запрашаем. Арганізоўваецца паездка з нашай парафіі. Пані Людмила Валіцкая, адказная за паездку гэту, организовывая, поэтому супольцы Вайбера таксама будут розныя паведамленні, уважліва читайте, сачыце за гэтым, записывайтеся, хто можа поехать, это вельмі добра. Таксама святая імша у панядзелак і чацвер у 9 часов, а ўторак, серада, пятніцу у 19, у суботу 9:19, у нядзелю, як заўсёды, 11:18, у 19:00 у суботу тоже недельная святая імша. На гэтым тыдні будуць набажэнствы першых чацвяргоў, пятніц і субот месяца. Усе набажэнствы адбывацца будуць вечарам, ад 18 гадзін будуць распачынацца. Незалежна імша будзе ці не будзе так у гэты дзень, але набажэнства заўсёды будзе ў 18:00. Гэта першы чацвер, пятніца і субота месяца. У суботу ёсць святая імша вечарам, у пятніцу таксама ёсць вечарам і адпаведна толькі у чацвер там. Ну, але так, у чацвер. Ну. Я хочу падзякаваць вам за ваши ахвяраванні на працы у добраўпарадкаванні касцёлаў. Конечно, не памяншаюцца, значна памяншаюцца ахвяраванні. Напрыклад, у прошлую нядзелю было хіба толькі 400 рублёў. Нават мы не маглі пакрыць тыя расходы, якія выплачваем за пэўных спраў. Ну, але одну нядзелю менш, одну нядзелю больш, ну і гэта тоже дзякаваць Богу за гэта. Дзякую таксама асабліва колам ружанцовым, якія ахвяраваліся на абраз Маці Божай Ружанцовай, які, як я ўжо згадаў, быў у нашай парафіі калісьці. І як бы нанова вяртаецца вось набажэнства. Я чытаў, што ў 33-м годзе ёсць такі літургічны календар, захаваўся, ёсць нават в інтэрнэце даступны отпусты, якія адбываліся ў стаўпецкай парафіі, у пінскай дыяцэзіі. Это было у нас святого Казіміра, Марыі Магдалены і Маткі Божай Ружанцовай.
Вось 3 такія адпусты асноўныя, якія адбываліся да вайны яшчэ ў нашым касцёле. А гэта таксама было ўзята яшчэ з тых старадаўніх часоў і Марыі Магдалены, і святого Казіміра, і адпаведна фэст Маці Божай Ружанцовай. Поэтому мы дзякуем Богу, што вось так усё і далей будзем старацца працаваць. Што тычыць нашай парафіі, я таксама аб'яўляў 11 гадзін. У нас запланавана і першы задатак уже даволі вялікай сумы унесены, каб зрабіць сходы, чылі крыльцо, ступенькі пры ўваходзе ў касцёл. Даволі вялікая і каштоўная інвестыцыя. Вся інвестыцыя где-то $15,680. Даволі дарагая гэта інвестыцыя. Нашоў чалавека, які будзе старацца дапамагчы нам у гэтай інвестыцыі. Думаю, што ўсё будзе добра, думаю, зробім. А гэта плюс яшчэ потом жа перылы, гэта ўсё остальное тоже таксама, но гэта, говорю, вельмі дарагая і каштоўная інвестыцыя, галоўны ўваход касцёла. Ужо больш такіх дарагіх інвестыцый, напэўна, не будзе. А вось тут, это дзе граніт, это ўсё дорага, так страшна, што жах. Парафія самі мы зробім балюстраду. Видите, каб укленчыць, часамі старэйшым людзям вельмі цяжка прыняць найсвяцейшы сакрамент, вельмі цяжка падняцца. Балюстрада заўсёды была ў касцёлах, і ў Свежні ў касцёле ёсць балюстрада. Мы карыстаемся з яе. Балюстрада тут зробіцца і тут, каб наши міністранты спакойна сядзелі, бо як пачынаюць шоргаць крэсламі, у мяне сэрца астаноўліваецца, думаю, час зляцяць з гэтых ступенькі, толькі те самае. Но добра, што тут Міхал Арханёл пільнуе іх, а там Матка Божа пільнуе іх, поэтому я так яшчэ дадаткова так не так хвалююся. Поэтому уся балюстрада, яны падлічылі, я пытаў некалькі, я думаў зрабіць з металу эту балюстраду. Некалькі так кавалёў такіх запытаў, якія бы стараліся зрабіць гэта ўсё. Суму называлі адну і тую самую. Поэтому я быў спакойны, што з гэтай сумы это $3000. Гэта балюстрада там, сперадзе, збоку выкаваная. Вось, поэтому я адразу учора быў у каваль адзін, мы замерылі тут уперад, я сказаў, давай пока уперад зробім, толькі паглядзім, на што спасобны, бо тут павінна балюстрада быць найпрыгажэйшая, нават там троху прасцейшая, а тут у нас такая прэзентабельна, поэтому говорю, ты мусіш потихоньку начать ковать, а ксён задат, все на задаток хочуць. Я говорю, дам задаток, конечно, як не падабаецца, то будешь сам дома, поставишь себе эту балюстраду. Вот, поэтому, домовились, я сказал, что зробіць прыгожую. Паглядзім, як я не ведаю, паглядзім. Вось, гэта, што тычыць, будзем, вось, зараз гэта наша мэта балюстраду зрабіць, хаця бы тут, да 31 жніўня мы плануем кансекраваць касцёл, то есть асвяціць касцёл, і хаця бы да дня кансекрацыі, каб была балюстрада. І, адпаведна, таксама і з дапамогай нашых ахвярадаўцаў мы самі будзем рабіць вялікі алтар, дзе тоже так трошачкі ёсць сродкаў, але там уже не так много. Вось, гэта тыя працы, якія ў нас. Таксама мы вядзём працу, як вы ведаеце, зараз троху стараемся капліцу сэрца Езуса зрабіць у Жацерава. Жацераўцы малацы, яны і стараюцца, самі сабіраюць сродкі. Я таксама стараюся ім дапамагаць, ім па меры магчымасці. Вось, каб это самае. Робім зараз у іх алтар вялікі, таксама ў капліцы. Прыгожы будзе, вельмі прыгожы алтар Найсвятейшего Сердца Иисуса. Как раз этот год Найсвятейшего Сердца Иисуса, это будет так, можем сказать, наше такое маленькое. Это сегодня они мне сказали, что не каплица называется, назывался колись костелок. Вот, у Жацерове. Так приемно нават. Нехай Пан Бог благословляет. Тоже по мере магчымасці штосьці робім у Свержні, але у Свержні вы ведаеце, что это помнік архітэктуры, там вельмі цяжка штосьці рабіць. Про раскопки, якія я вам говорил, у нас усе документы есть, але мы распачнем раскопки. Я на пару тыдняў выеду на невялікія канікулы
И после того, как я приеду, я сказал, будем распочинать раскопки, потому что, ну, мне же тоже цікаво, что выкопают, понимаете, а вдруг что выкопаете без меня. И знаете, это самое, да. А потом сыщи, где там что. Надо глядеть, я еще там своих делегатов поставлю, как пильновали, все, что копают, это самое, и нават археологам не отдавали, а то, не знаю, ласы такие позабирать. А вдруг наше будет костельное, что-то там заховалось. Я уже не говорю там про инше, что-нибудь золото, бриллианты, чего у костеле, звичайно, не было их, это самых. Вот. Поэтому такие справы. Звертаю вашу увагу так само, што ў 6-м нумары часопіса Аве Марія ёсць парадак інтранізацыі на свяцейшае сэрца Езуса ў сям'і. Раю набыць гэты часопіс, каб ведаць, як праходзіць гэта інтранізацыя. Таму падчас пастырскіх наведванняў будзем прысвячаць сем'і найсвяцейшаму сэрцу Пану Езусу. Кожную сям'ю будзем старацца прысвяціць. Ну, вы ведаете, что так, я буду стараться, как бы это было все добровольно, сознательно. Ну, як кто чуть-чуть не будет хотеть, но трошечки заставим. Поэтому так. Может, сегодня человека настроения нема, а завтра в молитву кинется. Понимаете, Божья ласка подейничает. Я помню, один ксенц, уже святой он помер, святой памяти он помер, такий цікавий был ксенц, литовец, он працевал недалеко от Гродно. Жиліс, ксёндз Казімір Жиліс. Я еще, коли в институте учился, то ездил туда на имшу, туда, там вельми близко было от Гродно, и так со мной сябра был, який так само был оттуль с той вёски, вёска называется Индура. И он так рассказывал, что пошел тоже так, говорит, пошел споведать, але выскочила жонка, я не хочу споведаться, что робить, ксёндз там это. Он говорит, ну ты будешь споведаться? Не буду. Будешь споведаться? Взял, отвернулся от ксенза. Он говорит, я подошел ему в бок, шперну, вот повернулся, быстро посповедався, святий спокій. И помер на завтра, все как треба было, понимаете. Это, ну, уже человек был таким, знаете, в таким стане, ну, доволі. Але так, треба натхнить часами, натхнить, натхнить всіх, кабось, присвятить серцу Єзуса. Это ж запросить Божие милосердие в дом. Это наилепшей ласки нема. Поэтому нехай Боженька благословляя наши семьи. Ну, я не буду так натхнять, там, только свинцовой водой, может, троху так, а так. Такими этими самыми пшемоці, силы, то не сторонник. Вот, а зараз отримайте Божие благословление. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог, Усемогутный Отец, и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Шаблика
нас палає, для нас палає чистою любов'ю. Серця Христа, повне болю, Анна часова згорає з любові, згорає з любові. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и вечные. Аминь. Будет прославлен найсвятейший сакрамент, теперь и